Вітаю. Узльот і падіння свідомих змагаров. Такую провокаційну назву має цикл блогів Сергія Дубовця, опублікований на нашому сайті. Здобитки і страти національного руху. Шляхи виходу з кризису, у яким він опинився. Про гэта у нашій сьогоднішній передачі. БНФ учора, сьогодні, завтра. Національна свідомість і національна годність. Кого возьмуть у білоруси? Про гэта у перадачы, у якой удзельнічаюць Юрый Дракахруст, Алексей Знаткевіч, а з менскай студыі Сергей Дубавец. Таксама у сённяшняй праграме. Голас народа. Меншукі адказваюць на пытанне, хто такія БНФ-аўцы. Ну, я слышал, что такое, так это там типа организация или партия, что-то такое. Контрапункт свободы про значение и лёс БНФ был и старшиня фронту Лявон Баршевский. Повстанье – новый рух. Я только, конечно, не хотел бы, как он повстал знову с вынику какой-нибудь трагедии. Улов сетева. Что хвалявало белорусский интернет на гэтым тыдні? Коротко про дубаўцовы тезісы. Паводле аўтара, калісьці раскол на свядомых і несвядомых адкінуў беларусаў у разрад не да нацыі, не дазволіў Беларусі стаць такой еўрапейскай Эстоніяй. Паводле дубаўца, слова «свядомае» трэба аддаць гісторыі разам са словам БНФ і іншымі падобнымі. Сергей, але пры ўсім пры тым Беларусь працягвае існаваць як незалежная дзяржава. БНФ у ёй застаецца больш ці менш прыкметнай палітычнай партыі. Ось нават свайго кандыдата на прэзідэнцкіх выбарах выстаўляў. Што паводле вас сведчыць пра крызіс ці падзенне, як вы кажаце? Ну, я не бачу такой прыкметнай прысутнасці ў жыцці Беларусі БНФ як партыі, і маю на ўвазе найперш той БНФ, які быў у 80-е гады, а менавіта масавы народны рух, які падтрымлівала вялікая колькасць беларусаў. Рэч тут уся праблема палягае ў палітызацыі адзнак беларуса, як вот беларус беларускамоўны, беларус не беларускамоўны, беларус правільны, беларус неправільны, свядомы несвядомы. І гэтая палітызацыя, яна падзяліла увесь народ на нейкую пэўную эліту і астатнюю масу насельніцтва. Гэта эліта, яна на працягу апошніх 25 ўжо гадоў яна звужаецца і ператварылася зусім у горстку нейкіх свядомых змагароў, як я іх назваў. Алексей, ці згодны вы з ацэнкай Сергія Дубаўца, што вось гэты падзел, ён такі відавочны, што ён перашкаджае беларусам? Можа быць, наадварот, можа быць, кола беларусаў пашыраецца, вот паглядзім на моўныя курсы, на той, што і ўлада паварочваецца да беларусізацыі паступова, асцярожна. Мне давялося другі блог дачытаць Сергія Дубаўца, каб зразумець увогуле, што ён кладае ў слова свядомы, вось гэтае вызначэнне, якое ён даў цяпер. То бок гэта нейкая вузкая эліта, якая кажа, што вось мы лепшыя за астатніх беларусаў, мы, як Лукашэнка казаў, са знакам, значыць, качаства такія, да? А астатнія горшыя, да? Так вось, пытанне ў тым, што для большасці людзей гэта зусім не тое, не пра знак якасці вядзецца. Калі гавораць свядомы, для большасці гэта будзе проста чалавек, які размаўляе па-беларуску і лічыць, што Беларусь павінна там развівацца ў заходнім кірунку. Так, гэта вось грамадскі стэрэатып, не пра якія там знакі якасці не вядзяцца. Пра гэта, дарэчы, сведчыць адзін з першых каментароў, які з'явіўся, калі вось Юрый Дракахруст падзяліўся гэтым допісам Сергея Дубаўца, самым першым. І там адразу пад гэтым было: Сергей Дубавец, он адзін з самых умных сярэдзі свядомых, і паэтому он для них немножко остаецца вот чужым. А самае нармальнае вызначэнне свядомасці, гэта, ну, мне так падаецца, было б добра, калі б яно было паўсюль
Але знову ж, яно не поширене пакуль. Гэта чалавек, які просто усвідомляе сябе беларусам. Але коротко, Алексей, скажыце, гэта крыўдны лейбл цяпер ці не? Гэта лейбл, на маю думку, навязаны больш звонку. Знову ж, я не прысутнічаў у нацыянальным руху ў канцы 80-х, на пачатку 90-х. Магчыма, Сергей Іванович Дубавец лепш гэта ведае. Для мяне гэта заўсёды было тое, што навязвалася звонку людзьмі, якія крытычна ставяцца да беларускай мовы, да нацыянальных нейкіх ідэяў і да заходняга шляху развіцця. Юрый, а на вашу думку, калі ўзяць не толькі ролю БНФ, а ўвогуле нацыянальны рух у Беларусі, як вы сучасны стан ацэніце? Гэта нейкі тупік, гэта уздым, або, можа быць, гэта проста такое будзённае змаганне? Ну, ведаеце, я лічу, што ўсё ж такі тот крызіс, які абазначыў Сергей, ён сапраўды ёсць. Ён ёсць і ў палітычнай сферы, бо той БНФ, якім мы з ім таксама ў свой час былі, той легендарны БНФ, ён раскалоўся, як бы мовіць, на 2,5 БНФ-а. Акрамя таго, існуе шэраг іншых арганізацый. Вось, і в этом сэнсе вось тую ролю як бы адзінай сілы, яе, зразумела, ўжо нема. Але Сергей гаворыць пра больш такія канцэптуальныя, больш глыбокія рэчы. І я бы тут як бы сфармуляваў вызначэнне свядомых, як бы свядомасці, ну крыху больш вузкай, чым вось калегі. На мой погляд, это не только белорусская мова. Это, как бы мовить, БНР, это бел-червоно-белый стяг и погоня, это антикоммунизм, это уявление про 200-годовую оккупацию Беларуси России. Это все внутри. Нет, а вы заговорите у городе по-белоруску, и на вас поставят лейбл «Свядомы». Вельми много. Не обовязково. Я меркую, что все ж таки, и вот внутри этого сапраўды была такая вера, что вот это правильная вера, мы ведаем, а все остальные не ведают. Все остальные альбо вороги Беларуси, те это просто как бы материал для того, как спринять вот то, что им несем мы. И варто сказать, что это шмат где так бывало. Вот Сергей говорит про Эстонию, а, ну, в Эстонии так само была некая меньшесть, якая казала, что вот треба незалежность, треба, каб была эстонская мова. Але мы памятаем, як в 88-м годзе на спеўнае поле трэць насельніцтва ўсяй Эстоніі прыйшло на мітынг. У Беларусі гэта было не так. У Беларусі шмат у каго ў беларускам грамадстве вот такое стаўленне, як да дзяцей, выклікала і выклікае раздражненне. І в этом сэнсе я згодная з Сергеем, што ён кажа, не трэба адмаўляцца ад гэтых каштоўнасцяў. Ну просто трэба працягнуць руку іншым. Юрый, выбачайце, а не крамола, вот тое, што напісаў Дубавец, давайте адмовімся ад мовы, як такога палітычнага маркера свядомага. Нет, Сергей просто сказаў, што давайте не адмовімся як ад нашай уласнай каштоўнасці. Давайте не гаварыць людзям, вы быдла, потому што вы не робіце тое, што гаворым вам мы. І не гаворыць па-беларуску. Вот ад этого давайте адмовімся, я згодны. С Сергеем, тады нават у нармальным паважаным у нармальнай паважанай размове з гэтымі людзьмі можна якраз накінуць ім мову, таму што ў беларусаў ёсць, нават у абсалютна русіфікаваных беларусаў ёсць сентымент да беларускай мовы. Але калі ім кажуць, што ты дурань, потому што не гаворыш, ну ён зубы паказвае беларус. А зараз контрапункт свабоды пра значэнне і лёс БНФ гаворыць былы старшыня фронту Лявон Баршэўскі. Я б хацеў сказаць, што было запатрабаванне ў грамадства, былі такія шокавыя сітуацыі ў грамадства. Першае, калі выбухнуў Чарнобыль, другое, калі адкрылася праўда пра курапаты, і не толькі пра курапаты. І маса людзей была гатова падтрымаць Народны фронт, актывістаў ягоных, і гэта выявілася ў пэўных выніках выбараў і так далей. Іншая сітуацыя сёння, калі такія намаганні, каб зрабіць усё,
все тихо, такую тишиню, стабільність, як на могилках. І вони привели до того, що кожен розлічує на себе, а не на громадський чин. У мене є особиста думка, що коли БНФ прийшли до влади, ті люди, які думали, що раніше історія додати тим особисто іміджу, і фактично позбавилися тих, хто створав інтелектуальний потенціал Білоруського народного фронту, то іншого я б не чекав. Ну, я, може бути, помиляюся у своїх оцінках, може тут ніякі інші причини. Коли партія займалася систематичним партійним будівництвом, їй би були не страшні пертурбації. Там, у Європі одні партії терплять поразу, потім через 5 років повертаються до влади. Але боюся, що не вдасться заховатися менавіта під цією шильдою як популярної партії. Я б хотів помолитися, але напевно повстане новий рух. Я тільки, звісно, не хотів би, щоб він повстав знову з виніку якоїсь трагедії, да? Як це в значній ступені було в кінці 80-х років. Думаю, що просто ми, білоруси, ще не привикли в нормальних умовах об'єднуватися і ніякі плани працювати. Нам треба, щоб здарилася катастрофа чи щось подобне. Таким чином ми почули два тезіси. Сергій Дубовець пропонує закрити БНФ і створити новий масовий демократичний рух, але на іншій основі. А Лявон Баршевський, як один з колишніх лідерів БНФ, попереджує, що об'єднати маси білорусів може тільки велика трагедія. Ось це виникає з його слова, що національна ідея не зможе об'єднати білорусів, що БНФ не зможе відродитися як популярна партія. Олексій. Я б хотів сказати дві речі. Перше, тое, що коли створюють новий рух, не треба для гэтага распускати штосьці там закривати обов'язково. Коли з'явиться реальний новий рух магутний, і він все закриє сам, зм'яте, распустить, і для гэтага не обов'язково ось формально закривати ті партії, про які сам Сергій Дубовець пише, що вони не впливові, але при гэтым чомусь лічить, що гэтыя не впливові партії треба зачинити для того, каб з'явився новий магутний рух. Друге, що занадто, по-моєму, віра ось в некую магію словів. Ось ми назовемо кепських, елітистських людей свідомими змагарами, а ось добрих людей, які роблять згодні учинки, ми назовемо їх годними, і потім ось ці люди там наберуть вагу в громадстві. Ось колісті, коли Нідерланди змагалися з іспанцями, їх там обзивали гьозами. І вони взяли цю мянушку. Добре, ми гладранці, ми жабраки. І з гонором її пронесли. І то слово... самого був в українців, які сказали, що укропи, добре, будемо укропами. Навык, да. Тут все більш залежить від того, чим це наповниться. І розлічуватися на те, що ось ми поділимося, відділимо добре від кепського. Про слово, мені подається, це марно. Тобто слови набудуть інше значення тоді, коли будуть за ними інші дії. Сергій, той сьой після ваших нотаток може прийти і до такої цілком демотивуючої вислови, що нема сенсу закликати народ до свідомості, пропагандувати серед його національної ідеї, мову, що, власне, і одродженство не має ніякого сенсу. Я хочу нагадати, що БНФ, колись він називався так, Білоруський народний фронт одродження. Ви, що нам важливо ведати, ці розуверилися ви і у одродженстві, у місійному покликанні інтелігенції? Я не розуверився у одродженстві, як і во всім остатнім, про що пишу, і пишу вже 25 років на цю тему. Тут речь ось у чим, що коли фронт створався і був абсолютно такою позитивною, масовою, громадською з'явою, навіть не стільки організацією, скільки з'явою, на гэтым уздиме разом з національною ідеєю, туди прийшли тисячі людей. А після, коли у фронті стала створатися партія, і причому партія такого авторитарного кшталту, ясно, що гэты люди якби оказалися за бортом. І
у гэтым уся прычына, што вот эта эліта пры партыйным будаўніцтве неадпаведным, як было сказана Лявоном Баршчэўскім, людзі аказаліся адсечанымі і як бы прыватызатарамі атрыбутаў нацыі, там мовы, сімболікі, гісторыі, гістарычнай веды, прыватызатарамі гэтага сталіся вот гэтыя, якіх я назваў свядомымі змагарамі, гэтыя члены аўтарытарнай партыі. Ну, трэба прызнаць, што гэтая партыя, канешне, яна чысцілася, калолася, раскалывалася, інакше не магло быць. Яна пакуль не ператварылася просто ў нішто, што ў сённяшнім нашым жыцці не прысутнічае, або прысутнічае нейкімі дробнымі рудыментамі таго, што было. Вось. І вось гэтая маса народу, фронтаўцаў, рухаўцаў, а не партыйных беларусаў, яны адчулі сябе падманутымі, у іх як бы адабралі надзею. Недзе это існуе гэтая партыя, недзе існуюць лідары. А гэтыя людзі, якія, між іншым, укладалі ў 80-е гады і час, і энергію, і свае сродкі, ніякіх грантаў тады не было. Гэтыя людзі, яны адчуваюць сябе ў вялікай ступені падманутымі, у іх адабралі надзею. Вось пра што ідзецца гаворка, калі мы кажам пра адраджэнства, пра нацыянальную ідэю, пра то, як гэта ўсё адновіцца. Ясна, што гэта адновіцца зусім не на гэтых касцях, якія яшчэ варушацца. А як гэта было ў 80-е гады, гэта адновіцца з культурніцкіх ініцыятываў, якіх зараз робіцца ўсё больш. І нішто нікуды не дзяецца. Каштоўнасці нацыі, яны нікуды не прападаюць. І будзе і мова пашырацца, ўжо не БНФ-аўская мова, ўжо не апазіцыйная мова. І гістарычная веда ўжо будзе не апазіцыйная, не БНФ-аўская. Яна будзе проста беларуская веда, беларуская мова. І ў добры шлях. Урэшце яшчэ адзначу, што і гэты цыкл маіх артыкулаў быў выкліканы менавіта тым, што я мусіў канстатаваць, што вось гэтыя свядомыя адраджэнцы, гэтая псеўдаэліта, якая у масавага БНФа як руху адабрала надзею, яна сыходзіць з гістарычнай сцэны і месца вызваляецца для чагосьці новага, пазітыўнага і паспяховага. Юрый, а як вы ставіцеся да заклікаў Сергея Дубаўца, умоўна кажучы, расчысціць палітычную сцэну? Сапраўды, дзеля таго, каб нешта новае, пазітыўнае ўзнікла, ці трэба заклікаць БНФ да самаліквідацыі? Вось паглядзіце, былі камуністычныя партыі, не такія чыны яны правадзілі ў гісторыі. І нешта я не памятаю, што камуністычная партыя нейкая сама распусцілася. А чым БНФ горшы за камуністаў? Ведаеце, я так не думаю, як Сергей. Я бы тут, ведаеце, прыгадаў міжнародны кантэкст. Вось да, можна сказаць, што БНФ як бы сышоў ці сыходзіць. Добра, а салідарнасць не сыходзіць і не сышла, а саюдзіс не сышоў. А народны фронт, умоўна кажучы, Азербайджана, а украінскі рух не сышлі. Адны з гэтых арганізацый перамаглі, іншыя не перамаглі. Але ў той форме, у якой яны былі тады на мяжы 80-х-90-х гадоў, сышлі ўсе. І в этом сэнсе казаць, што это некая беларуская асаблівасць. Так, там былі некія пэўныя беларускія асаблівасці. Але это агульная задача. І гэтыя фронты выканалі сваё як бы пакліканне. І той же БНФ, ну, можа быць, перабольшаннем сказаць, што ён прынёс Беларусі незалежнасць, але ідэалогію незалежнасці напрыканцы 80-х сапраўды нёс толькі ён. Вось. В этом сэнсе, як бы, задача выканана. Гэтая ідэя, скажам, з набора свядомых, называем з плюсам, з мінусам, да, она зараз прынятая ўсім грамадствам. Зараз Лукашэнка кажа, мы нашу незалежнасць не аддадзім. Хіба ён такое казаў якім-небудзь 90-м годзе? Значыць, так само свядомы вынік? Ну, так, вот у гэтым кавалку ён свядомым і аказаўся.
так само. Ось. Інша справа, що якби інші елементи, чинники, ну, вони вже, в принципі, відстоюються ось у тим, якби, партикулярним вигляді. Тобто, це не рух усього народу, а це от партія, і вона відстоює там некі 10% населення, чи 5%, ну, от їх, якби, інтерес, їх настрої вона відстоює. Да, це не так пригоже, як виглядало в 80-х годах, але, ну, от я перелічив набор країнів, де, в принципі, життя збудоване так. А що тичеться того, якби, а от ці не з'явиться новий БНФ, ну тут господар Лявон має рацію. Пам'ятаєте, як писав Жванецький, якщо всі на міні подорвались, ну, об этом можна тільки мечтати. Ну, в этом сенсі, да, справді, коли почнеться великий кризис, коли почнеться яка велика революція в Білорусі, хто як до неї буде ставитися, але я нас, відповідно, із пару махчима такі моцний і більш широкий рух. А зараз от будуть партії. Партія, поводле латіни, це частка. Давайте послухаємо народне меркування. Хто такі БНФ-овці? Це питання кореспондентка «Свободи» задавала ля проходної Менського тракторного заводу. Це общественная організація, которая отстаивает, в основе которой лежит, наверное, такое кредо белорусские национальные традиции, развивать язык как основной элемент национальной культуры, значит, содействовать внедрению национальной культуры в общество, народу. Это политическое движение. Как вы до него ставитесь? Нормально. Такие же люди, как и все. Ну, это было такое движение общественно-политическое. Когда-то про них много говорили, а на сегодняшний день практически ничего не слышно. Ну, это же эти антипропаганды, которые там совершают всякое насчет, наверное, Лукашенко. Нет? Про что вы? Русский народный фронт, ну, все дела эти. Я считаю, что нормальные люди, ну. Причем, вот все. А чем они занимаются? Чем они занимаются? Политикой занимаются. Вы ведаете БНФ-овца хоть одного? Ведаю. Например? Например, ну, Позняка, потом его друг был... Наумчик. Наумчик, да. Вот я хорошо его знаю. Поэтому... Особисто? Ну, знаю особисто, да. Наумчика знаю особисто. Ну, слышала я. Ну, я не могу так объяснить, но слышала я про них. Ну, которые, наверное, после против советской власти, белорусской власти, наверное, что-то такое. Ну, я слышал, что такое, так это там, типа, организация или партия, что-то такое. А какая там идеология, чем они занимаются? Не знаю, точно, у них там своя какая-то там, свое меркование, да, життя. Во дворце, вот здесь это тракторный завод, я был на их избирательном каком-то собрании. По-моему, ни черта у них толково не получится. Они, у них абсолютно никого единства. Кто плод, кто в город. Милинкевич одно, эти другое. И единственное, честно говоря, из кого я уважаю, кто произвел на меня впечатление, это Лебедько. Хлопец молодой, дельный и толково свою мысль излагает. Остальные, по-моему... А Позняк? А Позняк, мне кажется, он... Когда-то был величина, но он воспользовался ситуацией для того, чтобы смотаться в чехую за границу, да и все это. Сергей, ну вот такие народные меркования. Бачите, люди ведают, что такое БНФ, называют лидеров, ведают их. И оценки, как мы бачим, ну не такие уже кепские. Это все ж таки ведомый политический бренд БНФ. Ці не разбивает крышку ваши аргументы, что треба распустить БНФ? Ну, по-перше, я не заклікав його розпускати, бо не маю на це ніяких ні правов, ні підстав, нічого. Я просто кажу, що разом з сходом зі сцени ось цих свідомих змагаров у двокостях, мабуть, прийшов час і ці назви прибрати, щоб вони
сьогоднішній БНФ не має ніякого дочинення ні до того БНФа, який був там 15 років назад, ні до того, який був 30 років назад, 25 років назад, ні до опозиції БНФ. І ввогалі це все різні БНФ. Був БНФ рух, про який я казав, був БНФ партія, про яку я казав. Це абсолютно різне. І то, що я якраз з вами не погоджуся, люди абсолютно нічого не ведають, це повна каша в голові, тут і Мілінкевич, і Лябецька, і нехто ведає особисто Наумчика, нехто каже, що це супроць пропаганди щось, і нехто все нормально. Менавіта, тому що одинага нейкого БНФа, який б мог застатися у свідомості людей як нейкий вобраз, що це таке, його просто не існує. Гэта маса всього. Я так само БНФ-овец часов там створення фронту. І я від гэтага не адмаўляюся нікуди. Просто я не маю ніякого дочинення, я абсолютно критично ставлюся до того, що почалося там після 92-го года. Ось і вся проблема. Юрий, а ви, почувши меркування людей, як ви скажете, де БНФ? У музеї чи не у музеї? Я думаю, що ні. Мені все ж таки ці меркування були цікаві, бо я думаю, що спитаю людей про любу іншу партію, окрім комуністичної, там про АГП. От Лябецьку ведають, але спитаю, що таке об'єднане громадянське? Бог ведає, що це. Я думаю, що значно менше. Все ж таки, цей бренд, і він народний. І мені цікаво було от в цьому питанні, воно доволі в певному сенсі для мені нечаканное подтверждение вот это как бы партикулярной теперешней роли БНФ. Амаль нема агрессии, амаль нема это вороги, яны там хочуть нас загнать, я не ведаю, концлагерь, там фашисты, националисты. В горшем випадку, ну да, это люди со своей как бы идеологией, у них есть свои погляды. Мы их, может, и не поделяем, але хай такое будет. То есть вот эта эволюция, мне сдается, на видовоку. И я все ж таки, как бы, не совсем вот сгодный с Сергеем. У нас на очах есть досвід якби з іншого якби частки спектру, але вынік, на мой погляд, показальны. Партія комуністаў беларуская. Так, у них був бренд комуністи. Для кого-то, у кого-то він викликав агіду, у кого-то він викликав, я не ведаю, захоплення, але в будь-якому випадку викликав емоції. От вони поміняли. Справедливий світ. Який справедливий? Що справедливий? При чим справедливий світ? Це пустота. Так же і тут. Ну, зрозуміло, треба йти наперед. Треба якби жити будучиній. Але от, на мой погляд, все ж таки, і этот ролик показав, що гэты бренд яшчэ жывы. І от його просто выкінуць, а давайте мы придумаем штосьці такое, так бы мовіць, як тады, ну, я як чалавек асцярожны не рызыкаваў бы. Алексей, ось прогучалі прапановы, як мы чулі, і ў Сергея, і ў Баршэўскага. Некі надзеі, што все ж такі нешта новае адродзіцца, народзіцца. Бачыце вы нейкую ідэю, ну, тое, што магло бы взяць нейкія прыкметы БНФ, масавага руху. Яка ідея? Адкуль што павінна нарадзіцца? Ну, тут бы я частково погодился с Юрием, и, на жаль, про то казав и Леон Баршевский, что вот массовый рух, он сапраўды потребует такого агульного ворога, те агульные трагедии, агульные беды некой, да. И в этом сэнсе, ну, массовый рух магчымы, калі все будут погодзяцца, што ёсць гэты вораг і супраць яго трэба змагацца. Я б тут хацеў крышку такую парадаксальную пазіцыю. Калегі былыя БНФ-аўцы і пры гэтым кажуць, што ну, партыя ў рознай ступені. Вось Сергей Іванович кажа, што трэба ўвогуле аддаць гэта гісторыі. А мне падаецца, што якраз такі наадварот няма сэнсу сапраўды адкідаць гэты бренд, потому што мы чуем сапраўды, што для людзей што Лябецька, што нейкія людзі, якія там змагаюцца проста з уладай, што нейкія людзі, якія развіваюць нацыянальную культуру, яны аб'яднаныя пад гэты парасон БНФ-аўцы. І вось чым вы гэта напоўніце, тым гэта і будзе. І калі Сергій Дубавец ужо не ў партыі БНФ, ну, дык можа быць у гэтым праблема, што ў партыі няма Сергія Дубаўца і няма іншых людзей, якія там былі. Калі іх было так шмат, а яны сышлі, а засталіся кепскія элітысты. Дык, можа быць, праблема ў тым, што засталіся кепскія элітысты, а добрыя людзі не ў партыі БНФ цяпер. І, можа быць, гэты брэнд можна напоўніць іншым зместам.
простей. Гэта ведаеце, як у анекдоце, што, маўляў, новых дзяцей нарабіць лягчэй, чым старых адмываць. Може бути, старий має сенс. Вернуться у БНФ. І зробити масової партії. Як Сергій Іванович каже, він не має повномоцтва заклікати до розпуску партії. Я не маю повномоцтва йому, його до чогось заклікати. Я сам не в партії. Ну, але... А зараз на чарзі улоу Сєцєва. Що хвилювало білоруський інтернет на гэтым тидні? Вітаю! Беларусы любяць рэйтынгі, асабліва такія. Беларусь заняла трэцяе месца ў рэйтынгу самых пасімістычных краінаў. А вось такім чынам інтэрнэт-супольнасць зрэагавала на навіну, што Расія дагнала Беларусь па заробках. Сеціва не прамінула і сустрэчу Лукашэнкі і Папы Рымскага. І я ж таксама католік, толькі праваслаўны, жартуюць з Лукашэнкі карыстальнікі інтэрнэту. А іншыя задаюцца пытаннем, ці запросіць Лукашэнка Папу Рымскага пакасіць траву, як гэта было з Дэпардзьё. Інтэрнэт таксама абмяркоўваў абмен Надзеі Саўчэнка на палонных расійскіх афіцэраў. Парашэнка паўстаў у вобразе супермена, а таксама у вобразе пілёта. А саму аперацыю карыстальнікі параўналі з фільмам «Шпіёнскі мост». Многіх здзівіла, што Саўчэнку сустракалі як гераіні, прывезлі на прэзідэнцкім самалёце. А вось вяртанне расійскіх палонных афіцэраў амаль прайшло незаўважна. Расійскія карыстальнікі інтэрнэту паспрабавалі ўявіць, што адчуваюць санкцыйныя прадукты. Вугорскі гарошак у дэпрэсіі, польскія яблыкі раз'юшаныя, а турэцкі памідор проста ў разгубленасці. А крэветка перапранулася ў беларуса Ігора. І напрыканцы сумная навіна. Бюджэт Беларусі скарачаюць на 15 трыльёнаў. Колькі гэта? Мы паспрабавалі патлумачыць вам у відэа. Улоу беларускага сеціва, і з вамі была Юля Коцкая. А я працягну, калегі, яшчэ да вас тры пытанні з байнету. Першае пытанне ў Менск Сергею Дубаўцу. Як вы мяркуеце, калі ў Беларусь вернецца Зянон Пазняк? Ведаеце, у мяне такое адчуванне, што ён нікуды і не з'язджаў, таму што тут ён прысутнічае, хоць і не фізычна, а там недзе за межамі так і не аб'явіўся ў нейкай пастасі, там лідара руху і гэтак далей. Таму ён і не з'язджаў. Алексей, пытанне, ці сапраўды беларусы такія песімісты, як мы чулі ў апошнім рэйтынгу? І я думаю, што нават калі верыць гэтаму рэйтынгу, то беларусы хутчэй не песімісты, а проста асцярожныя. Яны альбо баяцца сурочыць, альбо баяцца, каб іншыя даведаліся, што ім добра. Юрый, на гэтым тыдні Надзея Саўчэнка вярнулася вольнай ва Ўкраіну. Вось на вашую думку, у гэтай самай знакамітай украінскай лётчыцы ёсць перспектывы палітычнага ўзлёту? Я мяркую, што так. Я мяркую, што нават калі яна этого і не хоча, а вот з першых яе заяваў можна зрабіць выснову, што яна па меншай мере не надта хоча. Я думаю, што і людзі, і сітуацыя будзе яе падштурхоўваць на гэтыя ролі, бо зараз цяперашняя ўкраінская ўлада даволі непапулярная. Мы бачылі, з якім сумам глядзеў, ну, это можа маё суб'ектыўнае ўражанне, Петро Парашэнка. Вось, адчуваючы палітычныя наступствы, але ці зможа яна панесці гэтую палітычную, так бы мовіць, цяжар, бо так, яна вельмі мужны чалавек, яна ахвяравала жыццём, яна выстаяла ў нечалавечых умовах турмы, але гэта не тое самае, што палітычныя здольнасці. Але зараз, канешне,
перспективи, магчимості яна має вельми великі. Дякую, Юрій. Сапраўды, на гэтым тыдні украінцы мають вялікую падставу, каб святкаваць, каб адчуваць прыліў нацыянальнай годнасці і надзеі. Якое свята, якое імя, якая ідэя аб'яднае беларусаў? Ці трэба для гэтага развітвацца з нядаўнімі аўтарытэтамі? Пра гэта мы гаварылі сёння, абмяркоўваючы блогі Сергея Дубаўца пра беларускіх змагароў і пра тое, якія ж беларусы патрэбныя сённяшняй Беларусі. Ці варта быць песімістамі, калі беларушчына дэманструе сваю жыццяздольнасць і папулярнасць? Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы разам з Юрыем Дракахрустам, Алексеем Знаткевічам і Сергеем Дубаўцом думаем, спрачаемся, шукаем адказы разам.